навучэнцы магілёўскага агралеаттэхнічнага каледжа правялі рэканструкцыю подзвіга чыронармейцаў, якія ў чэрвені 4 вызвалялі вёску буйішчы і горад магілёў. 940... Гэта была група разведчыкаў на чале з камандзірамваам мяльнова каб прасці ўвесь шлях чырвонарамейцаў юнакі каледжа рыхтаваліся некалькі месяцаў аднаўлялі нямецкае ўмацаванне ші форму вывучалі архівы спачатку група шасці навучэнцаў пераправілася на пплытах праз непар затым маршки док с перадоленым міннага поля і нарэшце штурм- вышыні ўсё з узрывамі і перастрэлкай адным словом агульная карціна максімальна набліжана да рэяльных падзей пры ўзяцці вышыні юнакі нават уступілі у схватку за ворагам нямецкае ўзмацаванне па тым часці лічылася вельмі надзейным напрыклад таўшыня сцен дота які захавася на тэрыторыі каледжуу да нашага часу амаль паўтара метра Меца адсюль вялася карэктароўка арталерыйскага агнём і хаця сілы былі нероўнымі савецкія воены захапілі варожы пластдарромэс чырвонарамейцаў сталі героямі савецкага саюза. не укладывается как они бежали это взрывы эти все настоящее у нас это все было как инсценировка а у них все это настоящее вот просто даже самого за душу берет как ты бежишь и все это взрывается разлетается а у них то все по-настоящему было